Па статыстыцы, у бытавых умовах дзеці атрымліваюць каля 65% траўм рознай ступені цяжкасці. Такія паказчыкі падштурхнулі Міністэрства аховы здароўя на адкрыццё мадэльных цэнтраў амаль ва ўсіх абласцях краіны. Тут невялікі пакой, у якім сабрана ўсё небяспечнае для дзяцей бытавое абсталяванне. Кухонная пліта, халадзільнік, санвузел, гульнявая зона і шмат іншага. Адным словам, тое, чым дзіця можа сабе нашкодзіць. Открытие этого центра для нас очень актуально, и оно будет полезно в плане информации, передачи информации о тех местах, которые представляют угрозу, для того, чтобы обезопасить наших деток от опасных вещей, от опасных предметов. Першымі наведвальнікамі мадэльнага цэнтра сталі медыцынскія сёстры. Як паказвае практыка, гэта першыя людзі, з якімі знаёмяцца нованароджаныя і іх бацькі. Медработнікі змогуць паказаць і расказаць бацькам, у якіх месцах дзеці больш усяго падвяргаюцца рызыцы. Изменение статуса от беременной женщины до мамы с ребенком – это как бы целый мир открывается с рождением ребенка. И поэтому она как бы в этом мире не всегда может сконцентрироваться на вопросах безопасности. Была предложена такая идея создать семинары для медицинских сестер. Навучанне ў цэнтры бясплатнае. Спецыялісты ўжо актыўна пачалі набор слухачоў у групы. Стаць наведвальнікам могуць таксама і патэнцыйныя бацькі. У далейшым такія ўстановы з'явяцца ў найбуйнейшых абласных гарадах краіны.